Вітаем, вы слухаеце падкаст «Галаваломка 1925». Гэта частка спецыяльнага праекта пра крымінал у Беларусі 100 гадоў таму. У гэтым праекце мы расказваем пра беларускую гісторыю, пра якую звычайна забываюць ці ўвогуле яе не ведаюць. У гэтым выпуску мы раскажам пра тое, як савецкая ўлада стварала пакутнікаў, грандыёзныя судовыя працэсы і пераслед у савецкай прэсе, і хто быў супраць іх – селькораў. Калі ў вёсках іх успрымалі звычайнымі даносчыкамі, то савецкая ўлада ў іх бачыла тых, хто дапамагае выкрываць ворагаў. Хто такія селькоры? Хутчэй за ўсё, 100 гадоў таму вы жылі б у вёсцы. Ваша паштовая скрыня – адна з крыніц, адкуль вы бераце інфармацыю. Савецкая Беларусь, Звязда, а можа быць і Чырвоная змена заўсёды будуць прыходзіць да вашай вёскі, часцей за ўсё са спазненнямі. У гэтых газетах часам можна прачытаць нататкі пра вашу вёску. Часцей за ўсё у іх будуць выкрываць дрэнных чыноўнікаў, зацятых кулакоў і таемных самагоншчыкаў. Сярод іх можаце аказацца і вы. Пра ўсё гэта ў савецкія газеты пісалі мясцовыя інфлюенсеры, сельскія карэспандэнты. Вы можаце нават і не ведаць, хто сярод вяскоўцаў гэты сельскі карэспандэнт. Ён адпраўляе свае нататкі пад псеўданімам. З часам, вядома, вяскоўцы ўсё роўна даведваюцца, хто гэты чалавек. Ананімныя артыкулы ад селькораў у 20-е гады былі вельмі папулярнымі, часта і лжывымі, але іх усё роўна друкавалі савецкія газеты. Селькоры пісалі пра жыццё вёсак, хто спіўся, хто хавае збожжа, хто верыць у Бога і хто не верыць у камуністаў. У той час да простых людзей з месцаў прыслухоўваліся больш, чым да ідэй, што прыходзілі з цэнтра. Селькоры былі прапагандыстамі таго часу, якім дазвалялася і крытыкаваць уладу, і шукаць здраднікаў маладога камуністычнага рэжыму. Стаўленне да селькораў было неадназначным. Іх часта збівалі, планавалі замахі і забівалі. Па ўсім Савецкім Саюзе прайшлі сотні, калі не тысячы судоў, на якіх людзей абвінавачвалі ў пераследзе сельскіх карэспандэнтаў. Іх скаргі, даносы і артыкулы часта выкарыстоўвалі як падставу для арыштаў, пераследу і нават расстрэлаў. Забойства Ракушавых, якія пісалі ананімкі ў газеты. Нянавісць да селькораў у народзе была не меншай за лаяльнасць саміх селькораў да савецкай сістэмы. Цікава, што да так званага пераследу ў дачыненні да селькораў часцяком падключаліся мясцовыя чыноўнікі. У сакавіку 1925 года ў вёсцы Ліхінічы забілі селькора Фёдара Ракушава разам з яго бацькам і братам. За некалькі тыдняў да забойства трое бандытаў, браты Васіль, Сіла і Ціт Галыгі, абрабавалі будынак круглянскай міліцыі. Адтуль вынеслі бомбы, вінтоўкі і патроны. Васіль Галыга працаваў справаводам круглянскага райкомпарта, а Ціт быў сакратаром круглянскага сельсавета. Вядома, што Фёдор Ракушаў пісаў для магілёўскага выдання «Саха і молат» артыкул пра злоўжыванні Ціта Галыгі. Пазней ужо падчас судовага працэсу высветлілася, што забіты Ракушаў неаднаразова пісаў ананімкі. Ён ніколі не падпісваўся сваім рэальным прозвішчам. У газеты ён пісаў на сваіх будучых забойцаў даносы, абвінавачваў іх у хабары і крадзежах. Пасля рабунку міліцыі братоў затрымалі. Затым іх пад канвоем аднаго міліцыянера адправілі ў Оршу, але па дарозе праз Ліхінічы арыштаваныя прапанавалі спыніцца і паесці ў іх сваякоў. У доме сваякоў бандыты забілі міліцыянера, узялі яго зброю і пайшлі ў дом сям'і Ракушавых. У доме забілі бацьку і брата Фёдара, а затым яго самого. Маці паранілі, але пакінулі жывой. Забойцу злавілі праз тыдзень. Высветлілася, што ў забойстве дапамагалі браты Фама і Яўціхі Комлевы, Філіп Холюсеў і міліцыянер Васіль Говор. Комлевых і Холюсева забілі падчас арышту, Говора пазней змаглі затрымаць. За забойства сям'і Ракушавых братам Васілю, Сілі і Ціту Галыгам прысудзілі расстрэл. Міліцыянеру Васілю Говору, які таксама ўдзельнічаў у забойстве, расстрэл. Пасля аб'яўлення прысуду Ціт Галыга спрабаваў уцячы, але быў цяжка паранены канваірам. У 1967 годзе Ліхінічы перайменавалі ў Ракушава, а ў самой вёсцы, цяпер аграгарадок, стаіць помнік загінулым Ракушавым з надпісам «Загінулым ад рук класавых элементаў». Справа Лапіцкага. Забойства Ракушавых было не самым гучным злачынствам супраць селькораў у Савецкай Беларусі ў 1925 годзе. Найбольш папулярным судовым працэсам стаў суд над крыўдзіцелямі селькора Рыгора Лапіцкага, Міхаіла Дамброўскага, Мікалая Лавецкага, Віктара Аўсяннікава і іншых абвінавачвалі ў тым, што яны пераследавалі Лапіцкага, злоўжывалі ўладай і перавышалі паўнамоцтва, а да гэтага дадалі і яшчэ шмат іншых крымінальных абвінавачванняў. Амаль усе прызналі віну і ўсіх узялі пад арышт. Рыгор Лапіцкі быў вайскоўцам, служыў у Чырвонай арміі да 1921 года.
Пасля яго дэмабілізавалі. У 1923 годзе Лапіцкі стаў супрацоўнічаць з гомельскай газеты «Новая деревня». Пісаў пра сялянскае жыццё, расказваў пра злоўжыванне на месцах, хабры. У тым жа годзе на Лапіцкага напісалі данос жыхары вёскі Кабанаўка, Шаўчук, Палітнёў і Новікаў. Аднак самым галоўным прыгнятальнікам Лапіцкага назвалі Віктара Аўсяннікава з вёскі Жырхоўка. Ён працаваў старшынёй сельсавета, а затым яго сакратаром. Перад судовым працэсам усе савецкія газеты сцвярджалі, што Аўсяннікаў у мінулым працаваў у гарадавым урычскай паліцыі. Але ўжо падчас суда высветлілася, што ў паліцыі ён не змог працаваць, бо проста не хапіла грошай на уніформу. Усім абвінавачваемым па справе Лапіцкага далі розныя тэрміны зняволення. Сам жа Лапіцкі стаў адным з самых вядомых беларусаў у савецкай Беларусі сярэдзіны 20-х гадоў. Прэса малявала яго як пакутніка і змагара за камуністычныя ідэі. Гэта былі не адзінкавыя справы, датычныя селькораў. Напрыклад, у Барысаве судзілі людзей, якія пераследавалі селькора Мілашэўскага. Мілашэўскі быў селянінам, служыў у чырвонай арміі. Пасля арміі вярнуўся да сябе ў Плешчаніцы. Пасля стаў пісаць у газеты пра мясцовыя парадкі. У Плешчаніцах яго абралі ў сельсавет. А пасля адных з выбараў, якія той раскрытыкаваў, пра гэта даведаліся старшыня райвыканкама Вайновіч і старшыня выбарчай камісіі Тоўсцік. Тоўсцік паскардзіўся на Мілашэўскага ў райвыканкам, што той займаецца плёткамі. У выніку Мілашэўскага звольнілі з працы, а прычын не паведамілі. Праз некаторы час Мілашэўскі змог атрымаць іншую працу, але старшыня райвыканкама папярэдзіў, што яму за гэту працу лепш не брацца. Прэса пісала, што ў той час Мілашэўскі нібыта быў на мяжы голаду. І ў выніку у Плешчаніцы для расследавання выехала спецыяльная камісія, каб даведацца пра злоўжыванне ўладай. І пасля яна высветліла, што Тоўсцік сапраўды звольніў Мілашэўскага за тое, што той напісаў данос у газету. Спадара Тоўсціка прыгаварылі да года пазбаўлення волі. Была і яшчэ адна цікавая справа, што адбылася ў Градзецкім раёне. Яна атрымала назву «Шыловічская справа». У адзін дзень камісія, якая збірала падатак, гэта былі 4 члены партыі, беспартыйная старшыня сельсавета, скончыла сваю справу і вырашыла гэта адзначыць. Падзеі адбываліся перад Новым годам. Яны пайшлі да заможнага хутараніна Вяршбіцкага піць. У гэты час у хату зайшоў селькор Хількевіч. І ў выніку гэта камісія выкінула яго на вуліцу, а затым яго арыштавалі і білі ўсю дарогу да пастарунку. На судзе ўсе абвінавачванні ў збіцці адмаўляліся. Кіраўнік камісіі Лішчынскі сказаў, што сялянства злілася на тое, што з яго патрабуюць падатак, таму, па яго словах, Хількевіч пабіў сам сябе ці камусьці даў збіць сябе, каб падставіць камісію. Іншы ўдзельнік камісіі, начальнік раённай міліцыі Шаўцоў, таксама падтрымаў словы Ляшчынскага. Ён, Шаўцоў, нагадаю, начальнік раённай міліцыі, заўважыў падчас суда, што часам людзі самі наносяць сябе траўмы, каб зрабіць штосьці для іх карысці. Сярод абвінавачванняў таксама фігуравала тое, што камісія прасіла сыграць у доме Вяршбіцкага нашу беларускую лявоніху. У выніку за збіццё селькора Хількевіча 3 мужчын прыгаварылі да 4 гадоў зняволення, а яшчэ 2 да 3 гадоў. Гэта быў падкаст «Галаваломка». Калі вам спадабаўся наш падкаст, абавязкова падзяліцеся сябрамі, падпішыцеся на нас. Да сустрэчы ў наступным выпуску, у якім мы раскажам пра справу мінскіх царкоўнікаў, якіх асудзілі за крадзеж каштоўнасцей. Далей будзе яшчэ цікавей.